Добрый вечер. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. З вами Ольга Старасціна і навіны па-беларуску і без цэнзуры. Краіна для жыцця. Блогер, які захацеў балатавацца на прэзідэнта, за кратамі. Мы в хуткім часе сутыкнемся з істотным пагаршэннем сітуацыі ў краіне. Тых, хто сёння падтрымаў Ціхановскага, жорстка затрымалі. Эпидемия не ідзе на спад. Больница заполнена рудом весь. Некоторые пациенты остаются дома с подтвержденным коронавирусом. Нарастает, чем дальше, тем хуже. Беларуска-расійская бітва на інфармацыйных фронтах. Як грымнула гэта пандэмія, паміж Мінскам і Масквой узмацніліся цёркі. Хацеў стаць прэзідэнтам Беларусі, а можа стаць палітвязнем. Блогера Сергея Ціхановскага напярэдадні адправілі за краты. А тых, хто сёння выйшаў выказаць салідарнасць з ім, жорстка затрымалі. Тым часам на YouTube-канале «Краіна для жыцця» з'явілася відэа, у якім Ціхановскі заяўляе пра намер балатавацца на сёлетніх прэзідэнцкіх выбарах. Ці мае шансы папулярны блогер у нашай краіне для жыцця стаць прэзідэнтам, высвятляў Віталь Бабін. Гэта Гомель, родны горад аўтара «Краіны для жыцця». Сёння вечарам падпісанты блогера, які адбывае 15-сотневы арышт, зладзілі акцыю солідарнасці. Сергей Тихановский – это один из тех немногих блогеров, который показывает правду, в отличие от проплаченных БТ, ОНТ и прочих каналов. Он очень много слушает людей, дает им возможность высказаться. Все это показывает в эфир, а дальше люди сами принимают решение, правильно это либо нет. Праз паўгадзіны удзельнікаў акцыі пачалі жорстка затрымліваць пры дапамозе АМАПу. Усяго агулам каля 20 асобаў. Вы представиться должны сначала. Спокойно. Напярэдадні акцыі падтрымання перайшлі ў горад Недыменску, а на сустрэчу ў Магілёў людзі прыехалі з розных куткоў Беларусі. На той момант падпісанты «Краіны для жыцця» меркавалі, што блогера могуць трымаць у магілёўскім изоляторы. Еще раз вас предупреждаю официально, как заместитель начальника УВД. Давайте Если вы не зайдете... Вы выйдете, а можно вопрос? Я еще раз вам говорю. По поводу того, что вы здесь присутствуете, послушайте меня. Напярэдадні на Магілёўскай кальцавой разам з блогерам затрымалі ягоных кіроўцаў Сергея Лазаренку і Андрэя Ільюка. Аўтамабілі апячаталі, а кіроўцаў пратрымалі ў пастарунку 6 гадзінаў. Просто выясняли формальность, связанную с номерами машин. То есть никаких обвинений вам ничего не предъявлено. Затрымлівалі і ў сталіцы. АМАП і міліцыянты ў цывільным скруцілі і адвезлі ў міліцыю як мінімум 19 асобаў, якія планавалі зладзіць на Даўгінаўскім тракце аўтапрабег салідарнасці з блогерам. Баюся, што мы в хуткім часе сутыкнемся з істотным пагаршэннем сітуацыі ў краіне, з'яўленнем новых, магчыма, з'яўленнем новых палітычных зняволеных і вось такімі праявамі жорсткага падаўлення неких выступаў грамадзян. Я, Сергей Тихановский, белорусский предприниматель и блогер, заявляю о своем намерении участвовать в президентской кампании в качестве кандидата в президенты. Гэтае відэа аўтара «Краіны для жыцця» з'явілася сёння раніцай. Сваё жаданне браць удзел у выбарах Ціхановскі патлумачыў просьбамі сваіх падпісантаў, якіх на сённяшні дзень налічваецца ўжо больш за 150 000, да якія дзясяткамі прыходзяць на сустрэчы з ім па ўсёй краіне. Гэта кажа пра тыя настроі, якія вельмі зараз пашыраны ў беларускім грамадстве, настроі апатыі, недаверу да ўлады, нават ненавісці да ўлады, настроі адчаю ад эканамічнага і сацыяльнага становішча. Што праўда, нягледзячы на папулярнасць каналу і яго аўтара, сярод беларускіх блогераў ёсць тыя, хто ставіцца да Ціхановскага досыць насцярожана. Когда приходит человек и начинает большую сумму денег, очевидно, да, что это большая сумма денег, влаживать в определенный проект, отдавая себя полностью, всецельно на него, да, очевидно, да, по 5 роликов в день на работу времени не хватит. Я с одним роликом в неделю чуть успеваю и работать, и снимать.
Вот. Поэтому, естественно, начали задаваться вопросы, на которые человек внятно не отвечал. Ціхановскі ж камунікуе з медыямі неахвотна. Паводле аўтара «Краіны для жыцця», усё, што ён хоча сказаць людзям, ён і так кажа у сваіх відэа. Віталь Бабін, Белсат. Больш за 20 тысячаў выпадкаў заражэння каронавірусам выявілі ў Беларусі. Амаль на 1000 чалавек, больш за адны толькі сотні. Але гэта не замінае ўладам рыхтавацца да параду. А тым часам у шпіталях сітуацыя выглядае не так вясёлкава, як расказваюць па дзяржаўным тэлебачанні і на нарадах у Лукашэнкі. Мы наведалі чарговы асяродак эпідэміі. Без ахоўных шчыткоў і з нястачай абарончых медычных касцюмаў. Так Ліда сустрэла эпідэмію каронавіруса. Давялося звяртацца па дапамогу да валанцёраў, кажа фельчар Павел Палейчык. Растет. У нас больница заполнена рудом. Некоторые пациенты остаются дома с подтвержденным коронавирусом. Нарастает, чем дальше, тем хуже. Я так думаю, если не предпринять какие-то меры защиты, профилактики, дальше будет, наверное, хуже, мое мнение. Не мінае каронавірус і медыкаў. Прынамсі, пра аднаго доктара з пацверджаным ковідам, які застаецца ў самаізаляцыі, Павел дакладна ведае і зазначае, падпісак пра нераспаўсюд інфармацыі медыкі не давалі. Каждый должен заботиться о себе в первую очередь и о врачах, которые будут перегружены, если мы не будем выполнять все требования, которые нам рекомендует ВОЗ и наше Министерство здравоохранения. На работе перчатки заставляют одевать маски. Дают антисептик. Маска просто не очень долго в ней сидеть очень сложно, невозможно. У нас хотя бы за стеклом на почте нормально. Я работаю на стройке, у нас там все без масок. Привозят антисептик, руки обрабатывать и все. А так дистанции никакой. Стрымаць распаўсюд COVID-19 без сацыяльнага дыстанцыянавання немагчыма. Чарговы раз нагадала Менску Сусветная арганізацыя здароўя. Без адэкватных захадаў фізічнага дыстанцыявання хуткі прырост новых выпадкаў хваробы можа перавысіць магчымасці сістэмы аховы здароўя для аказання неабходнай медычнай дапамогі. Што ж датычыць масавых мерапрыемстваў на 9 траўня, Сусветная арганізацыя здароўя падзякавала краінам, якія адмянілі або перанеслі парады. Наперадзе ў нас вельмі важны дзень, дзень перамогі, 9 траўня, і хачу адзначыць тыя ўрады, якія прынялі адважнае рашэнне адкласці або перанесці парады, паставілі здароўе людзей на першае месца. Беларусі гэта не датычыць. Нашая краіна свята перамогі будзе адзначаць гучна, нягледзячы ні на што. Сёння адбылася рэпетыцыя ўрачыстасці, а напярэдадні ўвечары пробны парад адмянілі ўжо 3-й раз. Супрацоўнікі ДАІ традыцыйна перакрылі праспект Машэрава, але вайскоўцы не з'явіліся. Ці варта ўвогуле падчас эпідэміі праводзіць парад на 9 траўня і ці пойдуць на яго беларусы? Проведение парада я не согласен с этим, потому что вирус, все-таки он губит людей. Парад нужен для нашего государства, для нашей страны, для памяти о тех людях, которые положили свою жизнь. Парад нужен. Мы уже 2 месяца, немножко больше 2 месяцев находимся на самоизоляции. Выходим вечером. Сегодня честно просто вышли, потому что репетиция парада, и думаю, пока никого нет, посмотрим. Но точно на парад мы не пойдем. Если бы меня погнали, скажем так, конечно, я бы не пошел. Но я и так не иду. Колькасць інфікаваных каронавірусам у нашай краіне за апошні дзень ізноў павялічылася на 9 сотняў і склала больш за 20 тысячаў. Памерлі 4. Агулам, паводле афіцыйнай статыстыкі, ахвярамі эпідэміі сталі 116 чалавек. Незважаючы на каронавірус, заўтра на пазачарговае паседжанне збяруцца дэпутаты Палаты прадстаўнікоў, каб прызначыць дату прэзідэнцкіх выбараў. Анастасія Русецкая, Ірына Дарафейчук, Белсат. А ў Польшчы прэзідэнцкія выбары перанеслі праз эпідэмію каронавіруса. Пра гэта паведамілі ў супольнай заяве лідар кіроўнай партыі «Закон і справядлівасць» Ярослаў Качынскі і лідар аб'яднаных правых Ярослаў Говін. Термін новых выборів. Дату новых выбораў абвесціць маршалак Сейму пасля таго, як Вярхоўны суд вынесе рашэнне пра адмену цяперашніх выбараў праз відавочны факт таго, што яны не адбыліся. Палітыкі адзначылі, што галасаванне пройдзе праз пошту. Выбары ў Польшчы мелі адбыцца ў гэтую нядзелю. Паводле апошніх звестак, у Польшчы амаль 15 тысячаў зарэгістраваных выпадкаў каронавіруса. Гэта 33е месца ў свеце. А ў 5-ку паводле колькасці заражаных увайшла Расія, апярэдзіўшы Нямецчыну і Францыю. У нашых усходніх суседзях
суседзяў упершыню выявілі больш за 11 тысяч выпадкаў каронавіруса за сотні. Больш за палову з іх зарэгістравалі ў Маскве. У расійскай сталіцы ўвялі рэжым абавязковага нашэння масак і пальчатак у грамадскіх месцах. Паводле штодзённага прыросту хворых Расія займае другое месца пасля злучаных штатаў, дзе за сотні рэгіструюць больш за 24 тысячы новых выпадкаў. Брытанскія газеты выйшлі з загалоўкамі пра магчымае змякчэнне каранцінных захадаў з наступнага тыдня. Урад краіны мае прэзентаваць план выхаду з каранціну ў нядзелю. З наступнага тыдня чакаюцца аслаблення каранціну і ў Расіі. Напярэдадні дня перамогі разгарэлася інфармацыйная вайна паміж хаўруснікамі Беларусю і Расіяй. Спачатку бакі абмяняліся цяжкаважнымі вербальнымі ударамі ў галоўных выданнях навінаў, а цяпер і палітыкі ўступаюць у бой. Хто за цаной не пастаіць і чыёй будзе перамога са слязамі на вачах, высвятляў Александр Папко. Выдаленнем з краіны сваіх калегаў Алексея Кручынина и Сергея Панасюка обураны Союз журналистов России. Бесподставными назвал День Неменскую и российский Первый канал. Белорусская сторона посчитала, что в репортаже якобы была необъективная информация. В чем именно заключается претензия, в белорусском МИДе не пояснили. Претензии растлумачила белорусское державное телебачение. 18 хвилин эфиру, и оно присвятило критицы 4-хвилинного сюжету российского Первого канала, який з'явився напярэдадні. Московские журналисты обвинуватели Менского у утойванні статистики смерти от COVID-19 и раскритиковали за дозвол богослужбаў и проведение субботников. Белорусское телебачение не хавало гневу. Беларусь не претендуе на истину у апошняй инстанции у борьбе с вирусом. Своего досведу никому не навязываем. Ведаем, что он не спрацуе там, где знішчаная система аховы здароўя. Але як суверенная краіна, Беларусь мае право обороняць своих громадянаў не только с допомогой медицины, але и информацыйна. Напрыклад, от хлусні и фейков, якіх у адным сюжете 7 штук. Порушения, якія могуць абрунтаваць выдаленне Алексея Кручынина з Беларусі ў сюжэце расійскага Первого канала няма, каментуе скандал намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Я пераглядзеў акурат два сюжэты, сам сюжэт расійскага тэлебачання і беларускі сюжэт контраверсію, да, в якім распікаліся расійскія журналісты. Ну, на мой погляд, в расійскім сюжэце все ж таки больш праўды. Апошні раз журналіста расійскіх дзяржаўных СМІ Министерство замежных справ у Беларуси позбавляло аккредитации в листопаде 2010 года. Чым выкликаная такая гневная реакция Менску? Высылка фактично российского журналиста – это наступство целого шэрагу вострых супярэчнасцяў и экономичных, и политичных паміж Минском и Москвой. Я думаю, что была апошняя кропля. Минулый год адзначыўся няўдалымі спробамі России прымусіць Менск да інтэграцыі. Гэты пачаўся з перакрыцця Крамлём нафтавай трубы у выніку спрэчак вакол цэны на сыравіну. У барацьбе з коронавірусам Менск і Москва ізноў дэманструюць розны падыход. Владимир Путин увёў жорсткі карантин, Александр Лукашенко дэманстрацыйна праводзіць парад. Безумоўна, хутчэй за ўсё тут праяўляецца рэўнасць. І гэтая рэўнасць да таго, хто можа пакарыстацца сімвалічнай вот этой спадчыннай перамогі, хто можа опираться на так званые русские духовные скрепы. Все это мае великое значение для такой консервативной российской публики. Выдаленне расійскай здымачнай групы Беларуская асацыяцыя журналістаў лічыць неабгрунтаваным, аднак выказваць салідарнасць не спяшаецца. І беларускае тэлебачанне, і расійскі Першы канал – гэта інструменты дзяржаўнай прапаганды. Не трэба чакаць на гэтых каналах нейкай 100% праўдзівай інфармацыі. Як высветліла газета «Наша Ніва», выдалены з Беларусі корэспандэнт расійскага Первого канала Алексей Кручынин вясной і восенню 2014 года працаваў у Луганску. Ён адзін з першых пачаў называць украінскіх вайскоўцаў фашыстамі і карнікамі. Александр Папко, Белсат. Справе, якую улады могуць, але не хочуць расследаваць 21 год. 7 траўня 99 года ў Менску быў выкрадзены адзін з лідараў аб'яднанай грамадзянскай партыі генерал Юрый Захаранка. Пра тое, што гэта было забойства, летась заявіў былы чалец СОБРу. Следства аднавілі, але ці ёсць вынік, высвятляла Галіна Бакунчык.
Юра Захаранка знік блізу вуліцы Магілёўскай, што ў цэнтры Менску. Палітыка выкрылі па дарозе дадому раннім вечарам 21 год таму. Генерал міліцыі, міністр унутраных спраў Беларусі. Акрамя высокага звання і пасады, Юра Захаранка быў чалавекам выключнай годнасці ды высокіх маральных якасцяў, сцвярджаюць ягоныя паплечнікі. Захаренко, он быў чалавек маральны. І ў гэтым сэнсе я разумею, калі Лукашенко сказаў, ты павінен выканаць любы мой загад. Он сказал, я у людей стрелять не буду. То есть у него была мораль, что не загады выконваюцца, а законы выконваюцца. Кіраўнік краіны звольніў Юра Захаранку з пасады міністра і пазбавіў генеральскае званне. Неўзабаве былы міністр стаў сябрам аб'яднанай грамадзянскай партыі. Гэта быў адзін з самых папулярных людзей. Я думаю, што яго папулярнасць у пэўным сэнсе і яго згубіла. Таму што калі ён пачаў ствараць грамадскую арганізацыю, якую сотнямі пайшлі былыя вайскоўцы, былыя міліцыянты, былыя армейцы, то, канешне, гэта палохала ўладу. Планам Юры Захаранкі стварыць альтэрнатыўнае ўладам сілавое згуртаванне не наканавана было збыцца. Палітыка выкрылі, і ён даследна знік 7 траўня 1999 года. Летась былы супрацоўнік міліцэйскага спецпадраздзялення Юры Гараўскі заявіў, што браў удзел у выкраданні і прысутнічаў пры забойстве Юрия Захаранки. У следствия есть большие рычаги, большие возможности все это расследовать. Но мы же понимаем, это невыгодно и Лукашенко, и всей высшей власти. Почему? Потому что надо будет тогда или подтвердить показания Горавского, или привлечь его к уголовной ответственности за клевету. Пра выкраданне і забойства Юрия Захаранкі, а таксама іншых палітыкаў, раней заяўляў былы начальнік Менскага СІЗА нумар 1 Олег Халкаяў. Расследаваць справы і знікнення 20 гадоў патрабуе беларуская і міжнародная дэмакратычная супольнасць. Аднак толькі на распараджэнне найвышэйшых уладаў Беларусі праўда замоўчваецца, хоць усе акалічнасці злачынства дасканала вядомыя, заяўляюць адмыслоўцы. Имеются четкие доказательства об участниках этого преступления, при каких обстоятельствах оно было совершено, кто является организатором, кто является исполнителями этого по существу зловещего и трагического преступления в истории Беларуси, и кто несет персональную ответственность за эти злодеяния. Сям'я Юрия Захаранкі з мэтаю бяспекі пакінула Беларусь. Маці Ульяна Захаранка памерла на 95-м годзе жыцця, так і не дачакаўшыся праўды пра лёс свайго сына. Галіна Абакончык, Белсат. 810 рублёў штрафу. Такое пакаранне прысудзілі берасцейцу Андрэю Неўдаху. Праціўніка будоўлі акумулятарнага завода затрымалі ў нядзелю напрыканцы акцыі кармлення голубоў, што ладзіцца ў Берасці больш за 2 гады. Я с решением суда абсолютно не согласен и собираюсь его обжаловать. Как минимум уже потому, что меня задерживали на сутки. По этой административной статье максимальное наказание идет 15 суток, либо 30 базовых. Уже что-то из этого наказания я, получается, отбыл. У нядзелю Андрэй Неўдах узначалі ў калону пратэстоўцаў. У руках ён трымаў сцяг Берасця. Напярэдадні затрымалі яшчэ 4 праціўнікаў будоўлі акумулятарнага заводу, якія выйшлі на акцыю салідарнасці з затрыманымі і асуджанымі актывістамі ды блогерамі. Іх пратрымалі 3 гадзіны ў ленінскім РАУ з Берасці і адпусцілі без складання пратаколаў. У ізалятары часовага ўтрымання ленінскага раёну Берасці застаецца Сергей Пятрухін, затрыманы на 3 дні да суда. Відэаблогер, вядомы праектамі «Народны рэпарцёр» і ютуб-дэпутат збіраўся на сустрэчу з блогерам Сергеем Ціханаўскім, але пазней сувязь з ім знікла. Гэтай малышцы, якую мы зараз пакажам, толькі некалькі дзён ад нараджэння, але яна ўжо герой, бо змагла перамагчы COVID-19. Малютку і маці выпісалі з брытанскага шпіталю пад апладысменты ўсяго персаналу. Цудоўныя моманты без каментара.
І гэта не ўвесь пазітыў на сёння. Сіноптыкі абяцаюць да 24 градусаў цяпла на выходных. А якім будзе заўтрашняе надвор'е, побачым праз імгненне на нашай мапе. На гэтым развітваюся. Бывайце здаровыя, беражыце сябе і сваіх блізкіх.